Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарады і Е-прамова. Выбачаюся за пэўную накладку на пачатку праграмы. Тым не менш, з намі на сувязі кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктар палітычных навук, аналітык Павел Усаў. Добрый дзень, спадар Павел. Добрый день. Нейкая дзіўная затрымка ідзе па гуку, ну, тым не менш будзем спрабаваць размаўляць і абмяркоўваць падзеі. Спадар Павел, сённяшняя зачыстка, якая пачалася, хацеў сказаць, праваабаронцаў, але як вынікае з інфармацыі, якая даходзіць з Беларусі, не толькі праваабаронцы сёння потрапілі пад гэтую зачыстку. Прыйшлі і да эканамістаў Ярослава Романчука і ў Цэнтр эканамічных прагнозаў Бюрок у Рух за свабоду, на офіс партыі БНФ. Кажуць, што ускрывалі дзверы ў офісе Беларускай асацыяцыі журналістаў і гэтак далей. Наколькі прадказальна? На маю думку, гэта лагічна было. У некаторым сэнсе прадказальна, калі ўлічваць, што улады ўжо на пачатку, фактычна ўжо пасля таго, як была падаўлена актыўнае супрацьстаянне ў Беларусі, пачала інстытуцыянальная рэпрэсія, наступленне на дэмакратычную супольнасць і дэмакратычную інфармацыйную прастору агульна ў Беларусі. Таму гэта было пытанне часу, калі пачнецца разбурэнне агульна ўсіх інстытутаў і арганізацыяў, якія мелі альбо прамое, альбо ўскоснае дачыненне да палітычнай і грамадскай актыўнасці беларусаў у 2020 годзе, якія прычыніліся да абрынання фактычнай легітымнасці Лукашенка і у некаторай ступені да сегментацыі нават самой палітычнай сістэмы, што мы назіралі падчас электаральнага і палітычнага крызісу пасля выбараў 2020 году. І сёння, калі Лукашенко страціў якую-кольвек легітымнасць і шырокую сацыяльную падтрымку, існаванне дэмакратычных нават на ўзроўні фармальным інстытутаў, якія прадстаўляюць сабой ідэалагічную альтэрнатыву, ідэйную канцэптуальную альтэрнатыву, небяспечна. Бо для улады на сённяшні момант ёсць две асноўныя мэты. Гэта цалкам вырашыць крызіс, і вырашэнне гэтага крызісу базуецца выключна на рэпрэсіях і тэроры, і другое, як мага хутчэй скончыць палітыку ўнутранага тэрору. А скончыць палітыку ўнутранага тэрору можна толькі пры умовах, калі падчас паслаблення прэсінгу, палітычных рэпрэсіяў грамадства не актывізуецца ізнову на такім узроўні, што можа знішчыць сістэму цалкам. Бо звычайна, калі тэрор адстае, калі тэрор спыняецца, то, безумоўна, тая напружанасць, якая заганяецца рэпрэсіямі ўнутр грамадства, яно як спружына вырываецца наружу і можа быць яшчэ больш актыўнай, больш жорсткай, нават чым та першая папярэдняя хваля пратэстаў, якая прывяла да рэпрэсіяў. Гэта логіка ўсіх рэжымаў, не толькі беларускага, але ўсіх аўтарытарных дыктатарскіх рэжымаў. З іншага боку, усе разумеюць, у тым ліку і тыя, хто пакуль што ўтрымлівае ўладу ў Беларусі, што на тэроры, выключным тэроры і рэпрэсіях сістэма доўга не працягне, тым больш, што тэрор каштуе вельмі шмат, бо такія сістэмы не могуць існаваць доўга, паўадкрытае. Выключэнне можа быць в некаторай ступені Іран ці Паўночная Карэя, але Іран, калі ён фактычна самадастатковы ў эканамічным палітычным плане, то Паўночная Карэя на сваю сістэму
будуе пры падтрымцы якраз Китая. У Беларусі паўадчыненая сістэма, нават не зважаючы на падтрымку Расіі, яна ў такім тэмпе сістэмнага тэрору доўга эканамічна праіснаваць не зможа. Таму улады імкнуцца прынамсі да канца года знішчыць і разбурыць усе магчымыя унутраныя інстытуты, якія будуць крыніцамі пагрозы, з тым, каб спыніць такую сістэмную палітыку тэрору, ну і перайсці ў стан замарожанага такога рэжыму рэпрэсій. Тым не менш, гаспадар Павел, вось у адным са сваіх крайніх допісаў у тэлеграм-канале, да прыкладу, вы напісалі пра тое, што зараз адбываецца завяршальная стадыя знішчэння грамадзянскай супольнасці. Сапраўды завяршальная, што няма ўжо потым больш зараз следам за журналістамі, праваабаронцамі, класічнай традыцыйнай апазіцыяй палітычнай, больш няма каго знішчаць? Ну, тут гутарка вядзецца пра структуры, якія ствараюць інстытут грамадзянскай супольнасці, бо ёсць грамадзянская актыўнасць, якая сама па сабе так можа функцыянаваць незалежна ад таго, ці з'яўляюцца людзі сябрамі нейкіх арганізацыяў, бо грамадзянскія арганізацыі па сутнасці гэта структурызацыя грамадскай актыўнасці ў той ці іншай форме, мэта чаго дасягнення нейкіх ці абарона нейкіх інтарэсаў, ці дасягнення важных мэтаў групы грамадзян. Палітычная партыя — гэта, безумоўна, удзел у выбарах і прыход да ўлады. Это мы пра класічную сістэму дэмакратычную кажам. У Беларусі апазіцыйныя партыі хутчэй былі як дэкарацыі, выкарыстоўваліся для імітацыі дэмакратыі ўлады. Але зараз нават і гэтыя дэкарацыі ўлада імкнецца знішчыць. І таму гаворка вядзецца якраз такі пра інстытуты грамадзянскай супольнасці, якімі з'яўляюцца грамадзянскія партыі і ў некаторай ступені сродкі масавай інфармацыі, таму што яны аперуюць у той прасторы з аднаго боку зачышчанай і кантралюемай уладамі, але з іншага боку гэта канал выражэння альтэрнатыўнай думкі і ідэй. І, безумоўна, вось гэтыя інстытуты грамадзянскія ўлада імкнецца знішчыць. Учора, калі Лукашенко сустракаўся з Пуцінам, ён узгадаў 1500 арганізацый менавіта зарэгістраваных у Беларусі, якія зарэгістраваны ў Мін'юсце, якія залічаюцца ўладамі на сённяшні дзень як деструктыўныя ці праваднікі кепскіх ідэяў. Вось гэтыя 1500, я думаю, арганізацыі яны імкнуцца знішчыць. Гэта могуць быць рэгіянальныя арганізацыі, экалагічныя, патрыятычныя клубы, нейкія культурныя суполкі, якія зарэгістраваныя ў Мін'юсце, каб мець магчымасць легальна дзейнічаць. Вось гэты пласт, я думаю, улады намагаюцца знішчыць. І такім чынам уже фактычна Беларусь пераўтворыцца ў квазітоталітарную сістэму, дзе інстытуцыянальная апазіцыя, акрамя дысідэнтаў, ужо існаваць не будзе магчымасці ні для альтэрнатыўных СМІ, ні для альтэрнатыўных арганізацыяў. Скажем, у Савецкім Саюзе існавала 800 000 так званых неграмадскіх аб'яднанняў, арганізацыяў, супольнасцяў, саюзаў і гэтак далей. Але ніколі не стваралі нейкай ідэалагічнай альтэрнатывы для ўлады і дзейнічалі ў адзінай ідэалагічнай парадыгме. І вось такую адзіную ідэалагічную парадыгму намагаюцца стварыць беларускія ўлады, напэўна, пры дапамозе Расіі, і знішчыць абсалютна інстытуцыянальную альтэрнатыву. Што будзе далей пасля таго, як скончыцца інстытуцыянальнае знішчэнне грамадзянскай супольнасці, я думаю, яна у той ці іншай ступені разам з палітычнымі рухамі, арганізацыямі гэта грамадзянская супольнасць заўсёды была ядром пасіянарыяў. То бок гэта тое, што фарміравала і актыўнасць, і мысленне, і агульную ідэю альтэрнатыўную для ўлады, з'яўлялася ідэалагічнай апазіцыяй для сістэмы. Тым не менш, гэта вось тое, што крысталізавала думку сацыяльна-палітычную
актыўнасць, а потым пасля таго як будзе знішчана эліта, фактычна гэта можна назваць контрэлітай, так, культурнай, палітычнай, нацыянальнай. Пасля гэтага, калі часткова будзе зачышчанае інстытуцыянальнае поле, а гэтыя людзі, якія актыўны ўдзел прымалі ў дзейнасці гэтых арганізацый, будуць вымушаны выехаць за мяжу. Ну, гэта прыклад таго, што адбылося з вами, з іншымі журналістамі, інтэлектуаламі беларускімі. Улада імкнецца іх фізічна выдавіць з беларускай прасторы, бо нават знаходжанне там ужо стварае нейкую ідэалагічную, духоўную плыню, якая можа так ці інакш падрываць асновы новай сістэмы. Пасля таго, як будзе знішчана і фізічна выдаўлена з беларускай палітычнай прасторы і геаграфічнай контрэліта, я думаю, наступным крокам будзе выяўленне і ціск на актывістаў. Актывістаў у сэнсе тых, хто браў актыўны ўдзел у пратэстах 2020 года. Такім чынам, вось гэтая завяршаючая, як вы напісалі, стадыя, калі карацей будуць вынішчаныя усе будь-якія структурныя адзінкі, гэтым рэпрэсіі не скончацца, яны і надалей будуць працягвацца. Яны надалей будуць працягвацца, менавіта гэта датычыць будзе актывістаў, не звязаных раней з арганізацыйнай нейкай дзейнасцю, нават сецявых актывістаў, напэўна, бо для ўлады таксама вельмі важна, гэта апошні, напэўна, такі будзе этап. У Беларусі, ну, каля 500 тысячаў таких найбольш запалёных, актыўных людзей, якія ва ўсе часы падтрымлівалі апазіцыю, з'яўляліся інтэгральнай часткай палітычных розных працэсаў, з'явіліся новыя актывісты падчас гэтых выбараў. Вось для ўлады вельмі важна знішчыць таксама гэту сацыяльную базу пратэстаў. Ці яны здолеюць гэта знішчыць? Ну, па майму рахунку, гэта можа быць ад 50 до 100 тысячаў чалавек, якіх трэба нейкім чынам выдавіць з Беларусі. Гэта вось тое, што і называецца пасіянарная праслойка беларускага грамадства, пасля чаго агульная маса будзе ціха сядзець і ніякім чынам не будзе ўдзельнічаць у спробах, нават на ўзроўні мыслення, дзейнічаць супраць рэжыму. Спадар Павел, вы узгадалі учорашнюю сустрэчу ў Санкт-Петербургу Пуціна і Лукашэнкі. І ось учора была гэтая сустрэча, сёння зачыстка пачалася такая вось праваабаронцаў ды іншых структур. Я прыгадываю нядаўні візіт кіраўніка Савета бяспекі Расіі ў Мінск Мікалая Патрушева, і пасля гэтага пачалася зачыстка незалежных СМІ. От адразу узгадваюцца гэтыя мем гэты супадзенне. Ну вот як вы лічыце, ўсё ж таки супадзенне гэта ці неяк звязана? Я думаю, что можно провести некую сувязь, знайсці сувязь паміж унутранымі рэпрэсіямі і фактычна актыўнасцю расійскіх спецслужб і структураў бяспекі у беларускай прасторы. Я думаю, России выгодно знішчэнне гэтага пасіянарнага нацыянальнага класу ў Беларусі, бо гэта менавіта тая основа новой Беларусі, тая основа, якая праціцца інтэграцыі і пашырэнню расійскай прысутнасці ў Беларусі. Фактычна тое, што зараз адбываецца у Беларусі, шмат чым нагадвае палітыку Расіі на Крыме. Так, пасля яе анексіі Крыма там распачалася актыўная дзейнасць па зачысткі, фізычнаму вынішчэнню, арыштаваннях, пасадках найбольш актыўных прадстаўнікоў украінскай супольнасці, крыма-татарскай супольнасці, людзей, што кажуць, фактычна забівалі, так, выкрадалі, забівалі, сотні людзей знаходзяцца у вязніцах, тысячы вымушаны былі выехаць
з Крыму. І гэта рабілася дзеля таго, каб далейшая палітыка Расіі ў Крыме, там рэпрыватызацыя, захоп земляў, коррупция, фактично крадеж усіх маёмасці не выклікала супраціву. І нават тыя, хто былі, калі мы паглядзім нават стрымы з Крыму, калі нават тыя, хто чакалі Расію з парасцёртымі абдымкамі, рукамі, зараз хватаюцца за головы, менавіта таму, што на Крыме адбываецца беспредел. І вось крымінізацыя Беларусі, яна мае месца, на жаль, это дэградацыя агульна ўсіх сацыяльных інстытутаў, грамадскіх інстытутаў. І, магчыма, Расія ў гэтым бачыць, ці за гэтым бачыць далёкую мэту. Гэта працэс, паскорыць працэс інтэграцыі без нейкага ўнутранага супраціва з боку беларусаў. Бо мы ведаем, што якраз таки інтэграцыя напрыканцы 2019 года выклікала ў пэўным сэнсе актыўнасць беларусаў, няхай яна не была аж такой стрэсавай для сістэмы, нават в некаторым сэнсе выгаднай для сістэмы. Тым не менш, паказальна было тое, што ёсць шмат групаў, вялікая колькасць беларусаў, якая будзе супраціўляцца гэтай інтэграцыі. На сённяшні момант Расія імкнецца знішчыць якраз такі ўсе нават парэшткі нацыянальна-дэмакратычнага руху, адноўленага, які ўзнік падчас выбараў і пасля выбарчых працэсаў 2020 года. Пасля чаго можна з лёгкасцю пры найменшым супраціве грамадства беларускага рэалізаваць вось гэтую стратэгію інкарпорацыі саюзнай беларускага грамадства. І, безумоўна, таксама трэба заўважыць, што ў Расіі адбываюцца такія ж самыя працэсы вынішчэння дэмакратычных рухаў, альтэрнатыўных рухаў, таго ж фонда барацьбы з карупцыяй Навальнага, арыштаванне прыхільнікаў Навальнага, нават ініцыятывы па забароне тым, хто функцыянаваў у межах ФБК, браць удзел у выбарах, выезд часткі актыву штабу Навальнага, групы Навальнага за мяжу, ну і якраз актыўнае знішчэнне вось грамадзянскай супольнасці ў рэгіёнах, што адбылося пасля пратэстаў у Хабаровскі, так, там, где там фургал арыштавана. То бок зачыстка адбываецца па ўсёй вось прасторы саюзнай дзяржавы, і я думаю, гэта такая ўжо унутраная патрэба гэтых сістэмаў. І таму, безумоўна, супраца і перш за ўсё дзяленне досведаў, калі мы кажам пра расійскія спецслужбы, мае месца быць, тым больш, што Патрушев персанальна актыўна ўдзельнічаў у барацьбе з дысідэнтамі яшчэ ў савецкія часы. Ну да, традыцыі і сучаснасць, як кажуць. Спадар Павел, выглядае так, ну, прынамсі, Пётр Пятроўскі вось сёння у нашай размове сцвярджае, што галоўная мэта сустрэчы Пуціна і Лукашэнкі і Пуціна ў Санкт-Петербургу гэта было чарговы этап перамоваў па гэтых дарожных мапах, абмеркавання, падпісання, карацей кажучы, дарожныя мапы гэта галоўнае. Хай сабе дарожныя мапы. Але вось фактычна адначасова з'яўляецца артыкул Пуціна, дзе зварот нібыта ідзе да украінцаў, але ў той жа час і украінцам, і беларусам у гэтым артыкуле адмаўляюць увогуле, як бы так сказаць, у нацыянальнай самаідэнтыфікацыі, у тым, што яны нацыя і народ, адмаўляюць у іх мове, адмаўляюць фактычна ў іх тэрыторыі, пра ВКЛ, там невядома што пішецца. То есть можна с аднаго боку сказаць, што гэта ганебнае неведанне нават на ўзроўні 3-го класа Пуціным гісторыі. А можна сказаць, што гэта такая маніпулятыўная гульня гістарычнымі фактамі на карысць свайго
расійскага сваёй расійскай імперскасці. Але калі гэта вось звесці ў адно, ці не выглядае на тое, што нас сапраўды рыхтуюць да паглынання Расіі? Я думаю, что Путин добра ведае гісторыю савецкую і расійскую, бо ягоны артыкул якраз такі хрэстаматыйна пабудаваны на кальках з савецкіх падручнікаў і, напэўна, расійскай гістарыяграфіі. І там гутарка менавіта вялася пра трыадзінства народаў і ў савецкай гістарыяграфіі, у расійскай гістарыяграфіі яшчэ з часоў Карамзіна і Салав'ёва. І, безумоўна, мы бачым рэвізію гістарычную ў расійскай навуцы і палітыцы, аднаўленне светапогляду такога шавіністычнага вялікаімперскага, у межах якога незалежнасць Беларусі і Украіны разглядаецца выключна ў межах адзінага расійскага народа ці адзінага саюза з Расіяй. Усе іншыя спробы утрымання незалежнасці і суверэнітэту лічацца як антымаскоўскія праекты і павінны знішчацца. Тое, што фактычна адбылася ва Ўкраіне, і, безумоўна, Беларусь, на жаль, чакае сумны лёс ва ўмовах, калі Лукашенко застанецца пры ўладзе. Гэта будзе азначаць, што, безумоўна, у тых умовах, якіх сёння знаходзіцца беларускі рэжым, без актыўнай падтрымкі з боку Расіі ён не зможа праіснаваць, а за гэтую падтрымку трэба расплочвацца. І саюзная дзяржава — гэта адзін з тых інструментаў дэканструкцыі беларускай незалежнасці, які Расія будзе актыўна выкарыстоўваць у сваёй далейшай палітыцы ў дачыненні і да Беларусі і іншых краінаў, у тым ліку постсавецкіх. Украіны тут ввогуле не было ўзгадана і пра сярэднюю Азію, што даволі цікава, пра Казахстан, які да 30-х гадоў ввогуле дзяржаўнасці не меў. То бок фактычна тут ужо атака ідэалагічна адбываецца на краіны Цэнтральнай Азіі, што таксама павінна іх змусіць да ацэнкі таго, што адбываецца, якая палітыка можа быць рэалізаваная у дачыненні да гэтых краінаў. І так, і абсалютна згодны, што рэалізацыя дарожных мапаў, як мага хутчэй падпісанне гэтых дарожных мапаў, на сённяшні момант з'яўляецца ключовым для Расіі патрабаваннем і рэалізацыі іх ідэяў геапалітычных. Але я думаю, што ўжо эканамічны аспект інтэграцыі Расію мала цікавіць. Сыходзячы нават з артыкула Пуціна і той сітуацыі, якой апынулася Беларусь, для Расіі сёння ключовым з'яўляецца рэалізацыя якраз такі палітычнага вымярэння інтэграцыі, то бок стварэння наднацыянальных органаў палітычнага кіравання і фактычна перахапленне знешняй палітыкі, унутранай палітыкі Беларусі маскоўцамі, расейцамі. Это першы момант. Другі момант — военно-стратэгічная складаючая інтэграцыі. Гэта таксама важны аспект. Я думаю, што пытанне базы вайсковай, паяўленне новых аб'ектаў вайсковых на тэрыторыі Беларусі таксама у прыярытэтах Расіі. У гэтай сітуацыі, дарэчы, вось чамусьці зараз падумаў, ці могуць што-небудзь зрабіць тыя парэшткі грамадзянскай супольнасці, якія яшчэ застаюцца ў самой Беларусі, і тыя структуры, якія зараз знаходзяцца за межамі Беларусі. Я зараз кажу і пра офіс Святланы Ціхановскай, і пра Паўла Латушку. Ці яны зараз занятыя больш нейкімі незразумелымі сварамі паміж сабой? Я думаю, што не тое, што могуць, а трэба вельмі актыўна
выпрацоўваць стратэгію, якраз такі, якая будзе датычыць будучыні Беларусі, а не толькі рэжыма, і тут санкцыі недастатковыя ў дачыненні да сістэмы беларускай. Тут трэба прадумваць якраз стратэгію ўздзеяння на Расійскую Федэрацыю. Калі яна давершыць працэс інтэграцыі, прынамсі асновы ўжо закладзены актам пра дэмакратыю, які быў прыняты Кангрэсам США, дзе ясна сказана, што любыя памкненні Расіі інтэграваць Беларусь ці пашырыць саюз будуць разглядацца як акт агрэсіі, прывядзе да санкцый супраць Расійскай Федэрацыі. І менавіта на сённяшні момант трэба выпрацоўваць глобальную антысаюзную стратэгію. Па-першае, саюз уже зараз у міжнароднымі установамі на саюз Беларусі і Расіі павінен быць прызнаны юрыдычна недзеяздольным, бо нават саюзная дзяржава як арганізацыя зарэгістраваная ў Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. То бок зараз ужо павінна ісці палітычнае ідэалагічнае наступленне на вось гэтую адзіную прастору саюзнай дзяржавы, бо потым, калі гэта ўсе дакументы будуць падпісаныя, супрацьстаяць будзе цяжка, бо сістэма ўжо будзе гатовая магчыма да прэсінгу, і тым больш, калі гэта ўжо будзе факт, то асабліва еўрапейскаму звязу будзе цяжка разгарнуць нейкую актыўную палітыку супраць саюзнай дзяржавы і супраць Расіі. На сённяшні момант, наколькі я ведаю, бачанне паміж еўрапейскімі палітыкамі, што рабіць, калі сапраўды саюзная інтэграцыя завершыцца, няма. І агульна палітыка, як мы бачым, Еўропы, яна хутчэй рэактыўная, чым актыўная, і гэта праблема. Канешне, адзінае, што магло б спыніць Расію ад такога актыўнага геапалітычнага наступлення на Беларусь, гэта радыкалізацыя беларускага грамадства, часткі нацыянальных патрыётаў, сабатаж нейкіх расійскіх аб'ектаў, рэальны сабатаж, не прыдуманы Лукашэнкам. Гэта магло б паўстрымаць Расію да пэўнага часу ад актыўнай дзейнасці. Нездарма Лукашенко доўгі час застрашаў Расію тым, што Беларусь можа стаць другой Чачнёй, калі пачнецца такая актыўнае прыглынанне Беларусі Расіі, але якраз сам Лукашенко зараз робіць усё, каб гэтае прыглынанне адбылося бесшкоднае для Расіі. Я не ведаю, напэўна, беларускае на сённяшні дзень грамадства не здольнае, нават парэшкі актывістаў не здольнае да нейкіх актыўных радыкальных дзеянняў супраць расійскай агрэсіі. Яна пакуль не відавочная, безумоўна, і, на жаль, калі ўжо факты завершацца інтэграцыі, будуць падпісаны гэтыя дакументы, можа стацца так, што ў Беларусі не застанецца тых, хто можа нават паспрабаваць супрацьстаяць актыўнасці расійскіх групаў у Беларусі, а іх даволі шмат і зараз. Гэта руская моладзь, гэтая спроба зарэгістраваць арганізацыі прарасійскі саюз, розныя актыўныя прамаскоўскія рускамірскія групы, яны дзейнічаюць бесперашкодна, не сустракаюць нейкага супраціву з боку беларускіх грамадзянаў. На мой погляд, гэта, канешне, праблема. Важна тое зразумець, што і Путін выкарыстоўвае зараз Лукашенка як інструмент, які рыхтуе глебу сацыяльную і палітычную ўнутры краіны для таго, каб праграма па інтэграцыі яна завершылася паспяхова. А як жа ж не один раз казалі про тое, што для Лукашэнкі самая галоўная улада. Калі зараз адбудзецца такая вось інкарпорацыя, што застанецца ад яго улады? Нічога, па сутнасці, зараз ад яго ўлады нічога не засталося па той простай прычыне, што ён трымаецца на знешняй легітымнасці і падтрымкі з боку Расіі. І ён добра разумее, што калі б у
Сочи ў мінулым годзе ў жніўні Путін адчынена не падтрымаў бы Лукашенко фінансава, не дапамог бы расійскімі прапагандыстамі, кансультантамі, калі не быў прыгатаваны спецыяльны рэзерв, які быў гатовы ўварвацца ў Беларусь пры радыкалізацыі сітуацыі, то ад Лукашенко нічога б не засталося. Нават гэтыя сілавыя структуры яны падтрымлівалі Лукашенко менавіта таму, што ён атрымаў знешнюю легітымнасць з боку Расіі, што Расія вырашыла захаваць Лукашенко пры ўладзе. Ён абавязаны зараз Пуціну і добра разумее, што як толькі Расія, Москва паставіць пад сумнеў, а трэба сказаць, што падчас нават гэтага інцыдэнту з самалётам Ryanair прымусовай пасадкі, фактычна міграцыйны крызіс. Мы памятаем гэтую справу з спробай забойства Лукашенко, арганізацыя загавара. Путін персанальна ўвесь час падтрымліваў Лукашенко, прынамсі не асуджаў, захоўваў такі пэўны нейтралітэт, але з перавагай на падтрымку для Лукашенко. І вось можна сабе ўявіць, як толькі Путін скажа, што тое, што адбываецца ў Беларусі і палітыка Лукашенко, гэта не вельмі добрая палітыка, то пазіцыі беларускага дыктатара моментальна паслабеюць і разваляцца. І таму ён і рызыкі гэтага разумее добра Лукашенко, і ён вымушаны расплочвацца за гэтую падтрымку. І тут ужо у яго не засталося выхаду, бо нейкіх інстытутаў нават палітычных, грамадскіх, якія спрыялі стабілізацыі ягонай улады, як гэта было да 2020 году, у Беларусі, у краіне не засталося. І нават сама палітыка без расійскіх палітыка тэрору, без расійскіх інвестыцый і сталай фінансавай падтрымкі, яна немагчымая у сённяшніх умовах, бо вельмі каштоўная. А фактычна ўсё мы бачым зараз і крэдытаванні, і тое, што Беларусь атрымае кампенсацыю за падаткавы маневр, які быў уведзены у Расіі некалькі год таму назад, а варта прыгадаць, што менавіта вось гэтае пытанне кампенсацыі за падаткавы маневр на здабычу нафты і прычыніўся да энергетычнай ідэалагічнай вайны 19 году. Так, і фактычна змусіла Лукашенко шукаць альтэрнатыўныя пастаўкі нафты. Зараз гэтае пытанне мы бачым знятое, а гэта ў сваю чаргу азначае, што Лукашенко крок па кроку саступае на беларускі суверэнітэт. Мы пакуль не ведаем, бо шмат чаго не агучваецца падчас гэтых перамоваў. Мы пакуль што не ведаем нават у чым ужо гэтыя саступкі адбыліся, а напэўна яны адбыліся. Ну так, што самае дзіўнае, вот я ўжо узгадываў сённяшнюю сваю размову з экспертам, аналітыкам праўладнай белай Русі Пятром Пятроўскім, які таксама разводзячы руками сказаў: так мы ж не ведаем, што там насамрэч у тых дарожных мапах. Ніхто не ведае, і вось вам, калі ласка, што нам рыхтуюць, не ведаюць нават не тое, што апаненты, але і прыхільнікі Лукашэнкі, каб потым не апынулася, што будзем стаяць, абодва лагера, так бы мовіць, будуць стаяць перад разбітым карытам беларускага суверэнітэта і разводзіць руками. Ну што ж, да. З гэтымі картамі вельмі цікавая рэч, бо тыя кавалкі інфармацыі, якія мы ведаем пра тое, што ўтрымліваюць у сабе карты, былі дадзеныя расійскімі афіцыйнымі, полуафіцыйнымі СМІ, якія набліжаны да адміністрацыі, мы памятаем у 19 годзе. Што цікава, нават у той перыяд канфронтацыі з Расіяй, калі Расія націскала на падпісанне гэтых картаў, мапаў, беларускі бок, які ўвесь час сказаў пра тое, што яны бароняць інтарэсы незалежнасці, суверэнітэту, з беларускага боку, як мы ведаем, ніводнага зліву не было па гэтых мапах. І можаце сабе ўявіць, які ўзровень нацыянальнай свядомасці ў косках гэтых кіроўных элітаў, калі яны нават баяцца
ну кавалак інфармацыі там праз нейкія крыніцы там зліць нават праз ускосна на паўзалежныя праз паўзалежныя тэлеграм-каналы, хаця тады мы памятаем, улады не карысталіся тэлеграмам, але прынамсі праз некаторых журналістаў можна было б кавалкі гэтай інфармацыі зліваць, каб падняць дух супраціву. Ну, мы ж усе баронім незалежнасць, але гэтага нават не было. То бок іх ментальнасць засталася такой перыферыйнай, ментальнасць правінцыяльнай, калі яны баяцца здраджваць тое, што датычыць інтарэсаў Крамля. Вось гэта парадокс, хаця нічога парадоксальнага, калі мы паглядзім на ментальнасць гэтых людзей няма, але гэта паказчык таго, як рэальна беларускія групы кіроўныя баранілі беларускі суверэнітэт. Гэта ўсё было умоўна, адносна, і тое, што адбываецца зараз з працэсам прыглынання Беларусі, на жаль, раней ці пазней мы б стаялі і размаўлялі пра гэта так ці інакш. Бо ўся палітыка Лукашенка ўсе гэтыя гады, яна вела да таго, што Беларусь стане перад праблемай страты незалежнасці. Вось такія нерадасныя перспектывы па ўсіх фронтах намаляваў нам Павел Усаў, і рэпрэсіі працягнуцца, і з незалежнасцю не вельмі такія вясёлыя перспектывы. Дзякуй вялікім. Хаця вот і дзякаваць, вот дзякаваць няма за што. Павел Усаў, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.